Прывітанне, шановное гаспадарства. З вами я Зміцер. І сёння з невесёлай навіной. Сёння, дакладней, гэтай ноччу па вяртанні з Польшы пры спробе зрабіць візаран не пусцілі ў Сакартвела майго сябра і кампаньёна па гандлю Андрэя Мілешку. Не пусцілі ні аднаго яго, а яго 11-гадовую дачку. Жонка і меншая дачка 5 альбо 6 гадоў, не памятаю дакладна, застались тут. Чалавек пражыў 3 гады, нікому не дастаўляў ніякіх пытанняў, асвятляў як журналіст падзеі, менавіта якія тычылись беларусаў і украінцаў тут у Батумі. Гандляваў сваімі таварамі, в асноўным сімволікай разнастайнай беларускай. І нікому ніякіх праблем, здаецца, не было. І тут, хоп, і чалавека не пускаюць. Ведаеце, і што самае прыкрае, што не проста не пусцілі Украіну, а яшчэ умудрылись пакатаваць. Вельмі ж славяцца Сакартвелы тым, што любяць дзяцей. Так вось, не толькі Андрэю, а і яго дачцэ не давалі не то, што паесці, нават папіць 6 гадзін. О! Я в захапленні. Малайцы. Дзеці – это святой, правда? Але калі толькі сваі. Ну, я разумею, да. Абсалютна. Все зразумела. Чужых можна і голадам марыць, і в стресс заганяць. Дарэчы, спачатку штамп на пропуск дачкі паставілі в аэропорце, а праз некаторы час прыйшлі, забралі пашпарт і таксама паставілі депорт. Зашибісь. Цяпер, на жаль, гэта краіна, Сакартвела, ці цяпер, можа, ўсё-такі Грузія ўжо, становіцца для актыўных беларусаў небяспечнай. І цяпер мы все будзем в разважанні, што ж далей рабіць. І цікава, што пакажуць выбары. Што-то гэта мне вельмі моцна нагадвае першыя гады Лукашэнкі. Спадары Картвелы, задумайтесь. Яно вам, что-то, я думаю, не патрэбна. Хотелось бы даведацца ваши думкі, пишите внизу в комментах. Відэа буду вельмі ўдзячны, калі максімальна пашырыце, чтобы эта інфа разлетелась. І да пабачэння!